слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Пытанне да кожнага». Мір вам, паважаныя слухачы! Разам з вамі ў эфіры Сергей Брышцель. Тэма сённяшняй размовы «Я і ён». У нашай царкве ёсць брат, які не стамляецца рэкламаваць малыя хатнія групы па даследаванню Бібліі. Ён нагадвае шанаваць адносіны адно з адным і час для вывучэння Пісання. Нядаўна мы на адной з такіх супольнасцяў разважалі над пакліканнем Мацвея. Христос сказаў яму: «Ідзі за мной». У гэтых словах глыбокі сімвалізм, таму што ёсць той, хто ідзе, і той, хто вядзе, і галоўны той, хто вядзе нас. Дзякуючы Ісусу жыццё не толькі Мацвея, апосталаў, але і астатніх вучняў змянілася да непазнавальнасці. Фанатык-нацыяналіст прапаведуе Евангелія, мытар ператварыўся ў біёграфа, рыбакі адказваюць за фармаванне новай хрысціянскай супольнасці, кніжнік Саул стаў місіянерам. Я не здольны ісці, а ён здольны вясці. Бог вялікі ў сваіх дзеях і планах. Яго збаўленне людзей – асобная тэма. Апостал Павел захапляецца Богам у пасланні да рымлянаў, бо ўсё з яго, ім і да яго, яму слава, піша Павел. А мы не можам не пагадзіцца. Усё з яго, ён крыніца, усё ім, ён рухавік, усё да яго, яму слава. Христос – жыццё ваша, нагадвае Павел царкве ў Калосах, і нам з вамі. Мацвей, якога мы ўзгадвалі сёння, пісаў у Евангеліі, што з Христом прыйшла новая эпоха Царства Нябеснага. Ян Хрысціцель сведчыў пра Месію. Ён будзе хрысціць Духам Святым і агнём. Іншымі словамі, ён збаўца і ён суддзя. Значыць, нам патрэбна цесная сувязь з Богам. Усё жывое павінна расці. Што рабіць нам? Знаходзіцца ў ім. Так знаходзяць сілу і поўнасць такія паняцці, як вера і любоў. Яны нам вельмі патрэбныя. Вера сярод хлусні, крызісаў, нявызначанасці, любоў сярод нянавісці, смерці, разбурэнняў, болю, страху. Сапраўдную сілу мае вера, якая дзейнічае любоўю. Як мы памятаем, усё гэта ў ім. Найбуйнейшая сетка беларускіх міні-станцыяў для падзарадкі электрамабіляў мае прыгожую беларускую назву – «Маланка». Дзе наша з вамі маланка для сэрца? Дзе падзарадка нашага духоўнага жыцця? Канешне, у Пісанні. Таму давайце прачытаем яго. Першае пасланне Яна, 4 раздзел, з 13 па 21 вершы. «Што мы жывём у ім, і ён у нас, пазнаём з таго, што ён даў нам ад духа свайго. І мы бачылі, і сведчым, што Айцец паслаў Сына збаўцам свету. Хто вызнае, што Ісус ёсць Сын Божы, у тым жыве Бог, і ён у Богу. І мы спазналі любоў, якую мае да нас Бог, і паверылі ў яе. Бог ёсць любоў. І хто жыве ў любові, той жыве ў Богу, і Бог у ім. Любоў да той дасканаласці дасягае ў нас, што мы маем адвагу ў дзень судны, бо ўчыняем у свеце гэтым, як ён. У любові няма страху, а дасканалая любоў праганяе страх, бо ў страху ёсць пакута. Хто баіцца, той недасканалы ў любові. Будзем любіць яго, бо ён раней палюбіў нас. Хто кажа, я люблю Бога, а брата свайго ненавідзіць, той і лжэ, бо хто не любіць брата свайго, якога бачыць, як можа любіць Бога, якога не бачыць? І мы маем ад яго такі наказ, каб той, хто любіць Бога, любіў і брата свайго. Сёння цяжка забыць пра дні нараджэння. Хтосьці вядзе календар, камусьці нагадвае тэлефон, а камусьці сацыяльныя сеткі. У такія моманты трэба неяк рэагаваць на такія радасныя для дзяцей і сумныя для дарослых падзеі.
Мы узгадываем чалавека і пакідаем яму свае пажаданні. Я іх заву святочныя разважанні. Для вернікаў у мяне заўсёды гатовыя словы: «Любі Бога і любі людзей». Мы прачыталі вялікі ўрывак. У ім таксама трэба знайсці і падкрэсліць галоўнае. Ёсць дзве, на мой погляд, важныя думкі. Першая думка – Бог у нас. Праз Духа Святога. Мы маем унутранае сведчанне. У нас ёсць доказ Божай прысутнасці, гэта любоў. Мы маем сілу дзейнічаць, як дзейнічаў Ён. Сябры, паверуйце ў тое, што я ў ім значна лягчэй, чым у тое, што Бог ува мне. Я ў ім не здзіўляе, сэрца Бога вялікае, ды і Ён Господ, неба трон Яго, а зямля падножжа ног. Як Ён можа быць ва мне? Колькі працэнтаў у нас Духа Святога? Ён на 100% у кожным з нас, у поўнасці. Так сведчыць Пісанне. Павел піша ў пасланні да рымлянаў: «Раней валадарыў грэх, а зараз запанавала Божая ласка. Раней маім гаспадаром быў сатана, а зараз Бог». Грэх быў цёмным госцем, і я быў нявольнікам. Сёння Бог, Дух Святы, светлы гаспадар. Я вольна служу яму. У маёй сястры ёсць сабака. Яна заўважыла, калі ты пачынаеш мяўкаць, хатняя жывёла спачатку скуголіць, потым падвывае, а потым працягла вые. Невытлумачальная рэакцыя, калі гаспадыня пачынае імітаваць ката. Наколькі невытлумачальна паводзіць сябе наша плоть. Калі чалавекам кіруе цёмны госць, нічога прадбачыць немагчыма. Аднак сітуацыя змяняецца, калі ў наша жыццё прыходзіць светлы гаспадар, Элахім. Нядаўна я ўбачыў мужчыну. Ён пераходзіў дарогу, і ў яго на ручцы цэлафанага пакета вісеў флікер. Светаадбівальныя элементы сталі часткай гардэроба і неабходнасцю для ўдзельнікаў дарожнага руху. Хтосьці прымацоўвае іх да торбы, заплечніка, адзежы. Неяк я глядзеў з акна кватэры на вуліцу і ўбачыў дзяцей на прыпынку. Адзін хлопчык быў апрануты ў куртку са светлаадбівальнага матэрыялу. Быў сонечны дзень, мне сляпіла вочы. І я падумаў, ці адбіваем мы так Божае святло? Будзем любіць, не супакойваецца Ян, таму што Ён першы палюбіў нас. Размова не толькі пра любоў, але пра вобраз жыцця. У гэтым сапраўднае перайманне Богу. Другая думка. Бог праз нас. Любіш Бога? Не разважай пра гэта, а дзейнічай, практычна любі брата. Штосьці здарылася з маім племяннікам. Яго перасталі слухацца ногі. Не мог хадзіць. Апынуўся разам з маёй сястрой у лякарні. Яму 5 гадоў. Увечары сястра брала кнігу і ціха яму чытала. З цемры палаты данёсся голад дзяўчынкі: «Чытайце, калі ласка, гучней». Я падумаў, калі цябе просяць вось так, гэта сапраўдная евангелізацыя. Людзі чакаюць рукі, якая падняла б іх угару, выратавала б ад звычак, спакусаў, страхаў, безразважнасці, дапамагла б падрыхтавацца да вечнасці. Маё і ваша жыццё можа стаць адзінай Бібліяй для шматлікіх людзей. Таму, наколькі я сёння блізкі да Бога, адно з ключавых пытанняў. Яно закранае тэмы спадзявання, узаемасувязі і доказаў. Паслухаем Яна. Спадзяванне. Ісус ёсць Сын Божы, 15 верш. Гэта не проста факт, а практычная думка. Калі Ён для мяне Сын Божы, значыць, маё жыццё больш мне не прыналежыць. Узаемасувязь. І мы спазналі любоў, якую мае да нас Бог, і паверылі ў яе. 16 верш. Вера і любоў. Гэта тыя дарункі, якія па-сапраўднаму злучаюць мяне з Богам. Доказ. Не любіш брата, якога бачыш, не можаш любіць Бога, якога не бачыш. 20 верш. Няхай доказы будуць унутранымі і знешнімі. У сэрцы любоў да Бога, у царкве любоў да блізкага. Адзін пісьменнік заўважыў,
сілы любові складаюцца ў трыкутнік, вяршынямі якога з'яўляюцца Бог, я і сусед. Бог нясе нам жыццё, ці здольныя мы яго прыняць і перадаць іншым. Нядаўна прачытаў, што людзі, у якіх трэцяя станоўчая група крыві, даўжэй за іншых застаюцца маладымі. У мяне менавіта такая. Аднак для мяне гэта не самае галоўнае. Што сапраўды важна, тое, што Господ – каштоўнасць. Нядаўна мы з дачкой куплялі кветкі. Яна была абураная тым, як прадаўшчыца нядбайна з імі абыходзілася, неасцярожна і недалікатна. Калі мы выйшлі з крамы, я сказаў: «Паглядзі, яны прыгожыя, але адрэзаныя ад жыццёвага караня. Яны мёртвыя, час іх не пашкадуе, а мы жывыя, у гэтым дабраславенне. Калі яно яшчэ не дасягнула вас, значыць, набліжаецца. Яго кульмінацыя – я ў ім, і ён ува мне. Калі? Калі Христос – маё жыццё. Калі Христос – мая крыніца. Калі Христос – мой рухавік. Калі Христос – моя слава. Когда ты рядом, мой Бог дорогой, мне на душе и светло, и спокойно. О, как мне дорог святой образ Твоей любви, я, Господь, недостоин, я, Господь, недостоин. Нет, не понять мне любви Твоей, Боже, Ты мне прекрасное небо открыл. Есть ли хоть что-то на свете дороже этой любви, что Ты мне подарил? Сколько борьбы безуспешной и слез в жизни моей одной лишь причине. Если пред взором не Ты, мой Христос, я одинок, как заблудший в пустыне, как заблудший в пустыне. Нет, не понять мне любви Твоей, Боже, Ты мне прекрасное небо открыл. Есть ли хоть что-то на свете дороже этой любви, что Ты мне подарил? На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сергей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага, беражы вас Бог. Боже, прошу, Ты меня не оставь, сердце наполни своей благодатью, что в моей жизни не так Ты исправь. Буду Тебя день и ночь прославлять я, день и ночь прославлять я. Нет, не понять мне любви Твоей, Боже, Ты мне прекрасное небо
небо открыл. Есть ли хоть что-то на свете дороже